Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы абмяркоўваем падзею Беларусі за яе межамі. Выбачаемся за спазненне, але ўсё ж таки вельмі ўдзячныя, што нягледзячы на вялікую загружанасць і шмат планаў і сустрэч, да нас даехаў першы дарадца Светланы Тихановскай Франак Вячорка. Прывітанне, Франак. Добрый день. Ну что ж, Франак, давайте, можа быць, таких некалькі асноўных тэмаў. Першае, зараз шмат абмяркоўваюць Трампа. Таму ці ёсць уже нейкія спробы наладзіць контакты з, калі не з самім Трампам, то з яго атачэннем, бо зразумела, што супрацоўнічаць, спрабаваць супрацоўнічаць з адміністрацыяй давядзецца, але ці ёсць ужо нейкія напрацоўкі? Мы говорили з тымі людзьмі, якія будуць прызначаныя на ключавыя пасады. У прынцыпе, ўжо 50-60% вядома, хто будуць палітычнымі прызначэнцамі адказныя за наш рэгіён. Палітыка не памяняецца, будзе прынцыповая, паслядоўная, можа быць нават больш жорсткая ў дачыненні да Лукашэнкі. Вельмі добрае стаўленне і да дэмакратычных сіл. З многімі з гэтых людзей мы камунікавалі раней. Дзяніс Кучынскі, дыпламатычны дарадца, ездзіў у Вашынгтон літаральна месяц таму, каб гэтыя кантакты будаваць. Таму дастаткова добрыя адчуванні. І ніякай тут там панікі, што будзе нейкі разварот ці забыццё, няма. Многія людзі, якія працавалі па Беларусі у дзярждэпартаменце, яны застануцца на сваіх месцах, таму тыя справы і тая падтрымка для медыа, грамадзянскай супольнасці, культурных ініцыятыў, я думаю, застанецца ў тым жа аб'ёме. Ну, але трэба будзе, безумоўна, адносіны асвяжыць, аднавіць, пагаварыць і патлумачыць, чаму Беларусь все-таки важная Злучаным Штатам Амерыкі. У Трампа асноўны прынцып палітыкі, стратэгіі America First. Наша задача патлумачыць, чаму Беларусь, дэмакратычная Беларусь, у інтарэсах узятых America First, які з гэтага інтарэс амерыканскаму народу і амерыканскаму кіраўніцтву. А які інтарэс амерыканскаму народу? Я думаю, што першае гэта патлумачыць звязку Беларусі з Украінай, што дэмакратычная Беларусь адразу гарантуе бяспеку тысячам кіламетрам мяжы з краінамі НАТО, Польшча, Літва, Латвія. Другое, паспяховы транзіт дэмакратычны, падзенне рэжыму Лукашэнкі можа быць перамогай Трампа. Сапраўды, калі яму трэба паказаць нейкі вынік, там змена Пуціна, падзення Пуціна выглядае досыць такой, фантастычнай, моцнай, смелай ідэяй. А падзенне Лукашэнкі дастаткова проста ўявіць. Бачачы, як ён апухлы і развальваецца на вачах. Таму гэта таксама магло б быць інтарэсам новай адміністрацыі паказаць вынік, калі яны сапраўды паставяць Беларусь у фокус. Таксама Беларусь як краіна сваім вельмі унікальным геапалітычным становішчам. Калі мы можам паказаць, што мірны транзіт, дэмакратычнае пераўтварэнне магчымыя на прыкладзе Беларусі, гэта можа быць добрым прэцэдэнтам для іншых краінаў, якія мучаюцца дыктатуры шмат гадоў. Ну і, безумоўна, эканамічны інтарэс. Беларусь, насамрэч, гэта можа быць аазіс для інвестыцыяў, для міжнароднага бізнесу. Беларусь такая зарослая травой краіна, шэрая зона, куды не прыходзілі міжнародныя карпорацыі праз Лукашэнку. Тыя пляны, памятаць, 90-е гады збудаваць завод Форда і яшчэ сталі замарожанымі на 30 гадоў праз Лукашэнку. А гэта ўсё можна вярнуць. Можна вярнуць все буйныя праекты, якія ў 90-е гады абмяркоўвалі, пачаць у Беларусі зборы аўтамабілебудавання, запрасіць буйныя міжнародныя IT-кампаніі, прапанаваць адкрыць офісы Маску у Беларусі. Калі Маск хоча развівацца, у Беларусі проста вялізная дзялянка поля для розных эксперыментаў. Вось гэта тое, што мы можам прапанаваць свету і прапанаваць Злучаным Штатам Амерыкі. Пакуль гледачы чакалі пачатку нашага стрыма, вельмі шмат ужо пытанняў цікавых панакідалі. Я хочу папярэдзіць адразу, што, на жаль, у Франыка не так шмат часу, як мне і нам таксама хацелася б, таму паспрабуем пэўныя пытанні закрануць і з чата, хаця тут уже падазраюць, што вострых пытанняў Лукашук не задаш, бо наступным разам Вячорка не прыйдзе на эфір. Але рызыкуючы ўсё ж таки гэтым, будзем задаваць і вострыя пытанні. Франак, давай тады першае, хацелася ўдакладнення. На самом пачатку ты сказаў, што ёсць
уже бачанне такое, что палітыка адміністрацыі Трампа, самого Трампа можа быць нават больш жорсткая у дачыненні да Лукашэнкі, чым было раней і ў папярэдняй адміністрацыі. Чаму? Што дае падставы так меркаваць? Контакты, адносіны. За апошнія 4 гады мы добра папрацавалі з амерыканскімі палітыкамі з абодвух партый, рэспубліканскай і дэмакратычнай. Ёсць разуменне, што ёсць Беларусь. Раней гэтага разумення не было. Мы адкрывалі Беларусь па-новаму пасля 20-го года, дзякуючы беларускім пратэстам. Але зараз тае разуменне ёсць. Увага ў цэлым да ўсходняй Еўропы нашмат большая. Ніколі такой цікавасці ў свеце не было. Да Украіны, Беларусі, Малдовы. Гэта наш, насамрэч, такі гістарычны шанец. Вось, і гістарычная магчымасць. Калі падзеі складуцца спрыяльным для Беларусі чынам, то мы можам выйсці са знакам плюс, вырвацца з лапаў Расіі, вось, і інтэгравацца ў міжнародную прастору цывілізаваных дзяржаў. Ёсць вельмі шмат напрацовак і запушчаных ужо праектаў і з кангрэсам, законапраекты, якія ляжаць, пакуль не прынятыя там. Ёсць стратэгічны дыялог, у межах якога просто цэлы шэраг праграмаў. Ёсць офіс USAID, які адкрыты ў Вільні, які працуе таксама па дапамозе там моладзі, студэнтам адукацыі, культуры, які просто так не згорнецца. І хто б не прыйшоў да адміністрацыі, у адміністрацыю, Белы дом, яны ўсё роўна будуць вымушаны за тым працаваць, лічыцца, таму што гэта актыў, які яны маюць. Таму давайте глядзець пазітыўна. Я думаю, што зараз якраз той момант, калі многія кантакты, заробленыя за апошнія гады, як залікоўка, яны працуюць на Беларусь. Я хацеў бы, можа быць, твой каментар з нагоды все чакаюць пачатку мірных перамоваў датычна Украіны. Зараз уже нават спрэчкі ідуць, хто з беларускага боку можа і павінен браць удзел у такіх перамовах. Лукашенко і яго паслядоўнікі крычаць, што гэта толькі яны могуць быць. У дэмакратычных сілах падзяліліся меркаванні, што гэта можа быць Святлана Ціхановская, можа быць Зянон Пазняк, можа быць разам, але там неважна. У той же час мы чулі інтэрв'ю Лексу Фрыдману Зеленскага, дзе тое, што ён казаў у гэтым інтэрв'ю датычна Лукашэнкі, яго паводзінаў, Александр Фрыдман назваў гэта як чырвоную картку для Лукашэнкі наконт удзелу ў выбарах. Як вам бачыцца, ці ёсць нейкія бачанне таго, што увогуле дэмсілы могуць прысутнічаць на такіх перамовах? Пакуль што абсалютна поўная неяснасць, што да перамоваў, ці адбудуцца яны, як яны будуць выглядаць. Шмат пра гэта гаворыцца, таму што ёсць чаканне, што ўсё-такі павінен быць нейкі фінал ці нейкая паўза, але няма ніякага разумення, як гэта адбудзецца, таму што Пуцін не хоча заканчваць вайну. Украіне неабходна спыніць Расію, але не любой цаной. Ні ў еўразвязанні ў ЗША няма інструментаў пакуль што як націснуць на Пуціна дастаткова, таму што тыя санкцыі, абмежаванні, якія былі прынятыя, недастаткова эфектыўна працуюць, недастаткова ўдарылі яшчэ па Расіі. Магчыма, трэба больш гэтых абмежаванняў і санкцыяў, як змусіць Пуціна да перамоваў. Таму невядомасць, але 25-й год, безумоўна, ён памяняе сітуацыю, у які бок мы пакуль што не ведаем. Тое, што Лукашенко там хоча, усе гэтыя ягоныя хацелкі, мары ружовыя, давайте іх там адкладзем. Я думаю, што вельмі мала шансаў, што ён будзе, хіба што прыедзе ў дэлегацыі 1+1 разам з Пуціным, яго ў чемадане прывязуць і паставяць без ручкі сядзець там на галёрцы. Але як нейкі суб'ект на гэтых перамовах ніхто яго там не захоча бачыць. Ні Украіна, ні Захад, ці хто там будзе суб'ектамі перамоваў. Вядома, яму б хацелася нейкай суб'ектнасці, яму хацелася, каб вярнуць сабе нейкую важнасць, паказаць, што не марынетка Крамля, але няма пакуль нейкіх сігналаў, што там Лукашэнку нехта ўсур'ёз разглядае. Што да дэмакратычных сілаў? Тут пытанне, галоўнае ж не проста сядзець за нейкім сталом. Тут пытанне, каб нашыя інтарэсы былі забяспечаныя і абароненыя. І найперш важна, каб Украіна разумела наш беларускі інтарэс і разумела, што наш інтарэс супадае з яе інтарэсам. Наш інтарэс, каб у выніку замірэння, перамоваў, расійскія войскі былі выведзеныя з Беларусі, каб расійская прысутнасць была зменшаная, каб расійскі ўплыў на Беларусь быў зменшаны. Калі Украіна будзе гэта абазначаць, гэта самае важнае. Другое, гэта каб заходнія партнёры, каб яны разумелі таксама вот гэты прынцып, што без свабоднай Беларусі не будзе бяспечнай Украіны, што ён павінен быць таксама ключавым
пры тых ці іншых дамоўленасцях. Прысутнасць, канешне, яна вельмі істотная, яна дала нам шмат магчымасцяў. Пакуль мы бачым прысутнасць толькі ў нейкай частцы дыялогу ці падрыхтоўцы на нейкім экспертным узроўні. Усё роўна перамовы гэта ж не так, што ўсе сядаюць за стол і за 1 гадзіну вырашаюць, паціскаюць рукі. Это можа быць месяцы сесій, экспертных сустрэч дарадцаў, сустрэч кансультантаў на самых розных узроўнях. І на нейкім этапе мы можам удзельнічаць. Канкрэтна тое, што тычыцца беларускай тэрыторыі, беларуская дзяржаўнасць, беларускае грамадства. І мы рыхтуем свае пазіцыі, сваё бачанне, мы іх перадаем. Святлана Ціханаўская сустракалася з Дональдам Тускам, распавядала пра сустрэчу, кажа, што яны вельмі шмат гаварылі. Туск паабяцаў, што ён гатовы гаварыць ад імя Беларусі. І гаварылі з іншымі польскімі палітыкамі, яны гатовыя прадстаўляюць таксама беларускія інтарэсы у выпадку, калі там не будзе месца для дэмакратычных сіл. Але калі будзе некае месца, мы абавязкова гэтым скарыстаемся. Ось калі ўжо загаварылі пра сустрэчы, днямі буквально былі лічбы апублічаныя, колькі сустрэч зладзіла Святлана Ціханаўская, колькі там прэзідэнтаў, прэм'ераў, міністраў і гэтак далее. Лічбы ўражваюць. У той же час мы выдатна разумеем, што палітыкі заходнія сустракаюцца са Святланай, з прадстаўнікамі офіса, кабінета, там Латушка, там Кавалеўскі, там ці іншыя, дзесьці падтрымліваюць, дзесьці нейкія абяцанні даюць. Ну, карацей, гучыць это ўсё вельмі прыгожа, але потым па выніку, найперш яны дзейнічаюць, сыходзячы са сваіх нацыянальных інтарэсаў. Так вось, наколькі ўсё ж таки атрымліваецца беларускую павестку не толькі агучыць, не толькі прасунуць, але і падтрымліваць. Падтрымліваць складана. Вялікай ступені павестку вызначаюць медыа і прысутнасць у медыях. Калі былі пратэсты 2020 года, Беларусь была ў павестцы аўтаматам, таму што былі маршы, была карцінка, людзі выходзілі на вуліцу, беларусы паказвалі сваю волю. Пасля з 21 года пачынаючы не было што паказаць, каб трапіць у медыі. І тут ужо пачынаецца спаборніцтва ідэй. І тут пытанне, дзе мы можам паказаць сваю рэлевантнасць, сваю эфектыўнасць, дзе мы можам быць цікавымі міжнародным медыям, якія фармуюць гэтую павестку. Часам, таму што, напрыклад, калі мы кажам, давайце больш візаў беларусам, гэта не цікава міжнародным медыям, і гэта не цікава там замежным палітыкам, таму што які іх інтарэс у гэтым. І калі мы знаходзім тлумачэнне, што вось Польшча магла б выдаваць больш візаў беларусам, таму што гэтыя беларусы прыязджаюць, інтэгруюцца, плацяць падаткі, адкрываюць фірмы, бізнесы, тады з'яўляецца супольны інтарэс і праблема вырашаецца. Калі мы не намацваем вось гэтых супадзення ў інтарэсах, то гэта не адбываецца. Тады нейкія праекты не атрымліваюцца, нешта там замарожваецца на нейкі час. Памятаем, што многія рэчы цяжка прабіваць, таму што яны патрабуюць змены заканадаўства. Усё-такі, калі мы там кажам пра праблемы інтэграцыі, легалізацыі беларусаў, это не пытанне знешняй палітыкі, это пытанне ўнутранай палітыкі. І калі з міністэрствамі замежных справаў у нас добрыя адносіны заўжды былі, там усе разумеюць, паходы, якія пачаліся ў нас у міністэрстве ўнутраных справаў пасля 22 году, пасля пачатку вайны, яны маюць ужо іншы характар. Бо там прыярытэты не пабудова дыпламатычных адносінаў, там прыярытэт абарона, бяспека, нацыянальны інтарэс. І там тлумачыць ім, чаму трэба пускаць больш беларусаў, калі ідзе вайна і калі можа быць агентура Лукашэнкі, становіцца складана. Ёсць краіны, якія рэагуюць на тэмы, напрыклад, правоў чалавека больш ахвотна, дзе гэта прыярытэт на нацыянальнай палітыцы, скандынаўскія краіны. Ёсць краіны больш прагматычныя, дзе яны вылічваюць там свой інтарэс. Таму вельмі па-рознаму. Работы стала больш, безумоўна, кантактаў стала больш, і самае складанае гэта падтрыманне адносінаў. Таму што кожны ж контакт, калі сустракаешся, атрымліваеш гэтыя 10 контактаў у сігнале, міністра, чыноўніка, нейкага яшчэ стафера, і потым трэба з імі будаваць адносіны, перапісваць, даслаць нейкую інфармацыю, нашу пазіцыю, адказы. І, канешне, гэта патрабуе нейкіх высілкаў і цярплівасці. От, калі ўжо ўзгадалі сустрэчы, акурат такі цяпер Ціханаўская і каманда знаходзіцца ў Варшаве. Узгаданая сустрэча з Тускам. Я ведаю, што і з Сікорскім сустрэча, і з міністрам гандлю, і толькі што у вас была сустрэча з спікеркай Сейму. Што можна сказаць пра гэтыя сустрэчы? Якія асноўныя тэмы зараз абмяркоўваюцца?
Шмат практычных тэмаў. Вось апошняя з міністэркай адукацыі дамовіліся, і ў бліжэйшы час будзе аб'яўлена, што не будуць патрабаваць дакументаў ад школьнікаў, якія паступаюць у польскія універсітэты, сертыфікаваных, там дыпломаў, атэстатаў, ЦТ. Ну, ўсё тое, што цяжка было атрымаць, альбо, напрыклад, не прымалі моладзь ва універсітэты, калі ў іх не было актуальных, непратэрмінаваных вынікаў ЦТ. Глупства. Вось, ну зараз нарэшце ідзе стандартызацыя, і гэтыя умовы будуць уніфікаваныя. Але гэта заняло больш чым год розных размоваў, каб вось гэтая норма, гэтае палажэнне было ўведзенае. Так што гэта вялікае дасягненне, на мой погляд. Гайнаўскі ліцэй таксама дамовіліся цягам гэтага года вырашыць, каб ўсё-такі тыя, хто хочуць вучыцца па-беларуску, працягвалі там вучыцца. З міністрам эканомікі сёння з раніцы была сустрэча вельмі плённая. Гаварылі пра падтрымку бізнеса. У нас 18 тысяч прадпрымальнікаў і кампаній беларускіх тут у Польшчы. Ну, это 6 тысяч кампаній, там і 18 тысяч, якія маюць ІП, каб спрасціць для іх адкрыццё банкаўскіх рахункаў, доступ да фінансавання, да крэдытаў, таму што, разумееце, мы ж не можам утрымліваць людзей, так? У нас няма дзяржавы сваёй, дэмакратычных сіл. Трэба, каб людзі мелі магчымасць зарабляць грошы. І што мы просім Польшчу, каб яна зрабіла такія умовы, каб нашыя людзі, якія апынуліся у Польшчы, яны маглі зарабляць. І дамовіліся на канкрэтныя там змены, будзе апублікавана інструкцыя на сайце Мінэканомікі па беларуску з усімі магчымасцямі, якія Польшча дае, і таксама будзе міністр паразмаўляе агенцтвам інвестыцыйным пра падтрымку фінансавую для дробнага бізнесу, ну, якія пачынаюць сваю працу у Польшчы. З Радаславам Сікорскім была вельмі доўгая сустрэча, там па ўсіх тэмах прайшлі, ён яму вельмі баліць за Беларусь. Вядома, прыярытэту іх бяспека. І, вядома, першая там тэма і палова сустрэчы — это заўжды пра мігрантаў, мяжу, ваенная пагроза, ядзерная зброя. Дзелімся інфармацыяй, потым абмяркоўваем практычныя пытанні. Ну і Сікорскім шмат гаварылі пра візы. Таму што Польшча мяняе сваю візавую палітыку, міграцыйную. Ну і Сікорскі і Туск паабяцалі, што абмежаванні, якія Польшча ўводзіць супраць увогуле замежнікаў, яны не закрануць беларусаў. Яны гэта публічна паабяцалі, сказалі, што можна камунікаваць. Студэнцкія візы, спрасціць іх атрыманне, таму што было многа адмоваў. Прасілі і дамовіліся, каб знайсці шлях выдавання польскіх візаў у іншых краінах. Зараз асабліва ў Грузіі. Нам патрэбна, каб беларусы, якія пад рызыкай знаходзяцца ў Грузіі, яны маглі польскія візы атрымаць. І ў іншых таксама трэціх краінах. Гаварылі пра пытанні з пашпартамі замежніка. Мы ж ужо вельмі шмат чаго дабіліся. Пашпарты замежніка ў многіх краінах выдаюць. І ў Літве 3 гады зараз пачалі выдаваць дакументы. І таксама прапанавалі міністру Сікорскаму разглядзець варыянт, это МУС і МЗС разам, каб выдаваць на 3, а можа быць і 5 і больш гадоў. У Чэхіі, напрыклад, выдаюць на 10 гадоў. Таксама гэта вынік працы Крысціны Шэйнок, якая кіруе офісам у Чэхіі. З міністр па еўрапейскіх справаў у нас там цэлы план мерапрыемстваў. Мы вельмі хацелі скарыстацца гэтымі 6 месяцамі польскай прэзідэнцыі, каб вярнуць Беларусь на павестку еўрапейскую. Будзе перафарматоўвацца фармат усходняга партнёрства. І каб тая дапамога, якая ў межах усходняга партнёрства раней ішла дзяржавам, урадам, каб яна на гэтым разам магла ісці незалежным медыям, грамадзянскай супольнасці. Вельмі хацелася б, каб Беларусь мела нейкі статус у ўсходнім партнёрстве, і каб мы маглі карыстацца і з гэтых кантактаў, і з гэтых магчымасцяў. Шмат іншых тэмаў. З міністэрствам эканомікі дамовіліся на эканамічны бізнес-форум, будзе шэраг моладзевых мерапрыемстваў з польскім урадам для беларускай моладзі, якая ў Польшчы. Для школьнікаў гаварылі пра падтрымку суботніх школ беларускіх. Зараз у Польшчы 31 тысяча школьнікаў беларускіх. 31 тысяч дзетак, якім нам трэба дапамагчы, каб яны не гублялі сувязь з Беларусю і мелі доступ да беларускай адукацыі. Ну і вось бачыце, такіх глябальных тэмаў, як бяспека і перамовы па ўкраіне, да супер невялікіх, практычных ідуць гэтыя сустрэчы, і зараз будзем рабіць фоллоуапы, каб гэта ўсё не засталося на словах. Пытанне датычнае ось 26 студзеня, і што будзе па ім. 2 чалавекі, вось наша гледача. Настюша Л пытаецца, чаму апазіцыя заклікае ісці на выбары і пры гэтым дапамагае Лукашэнке падвысіць яўку. Сніжок, ці скончыцца мандат Ціханаўскай пасля выбараў у Беларусі? Чаму рэжым гатовы да новых выбараў, а дэмакратычныя сілы не?
Я думаю, што мы гатовыя. Мы вызначылі пазіцыю і стратэгію дэмакратычных сіл аж за 4 месяцы. Яшчэ да абвяшчэння Лукашэнкам даты выбараў у нас ужо было супольнае дзеянне. Мы дамовіліся, што мы першае, наша мэта, каб выбары не былі прызнаныя, і выглядае, што ніхто з цывілізаваных заходніх краінаў іх не прызнае, то бок Лукашэнку не дасць перагарнуць старонку. Другая мэта гэта прапанаваць беларусам унутры краіны дзеяння. Прапанова супраць іх ставіць для тых, каго загоняць на ўчасткі, для тых, хто хоча выказаць свой пратэст супраць фальшывых выбараў. Заклікаць да байкоту і прапаноўваць людзям агітаваць да байкоту. Это ў вялікай ступені падстаўляць людзей, таму што заклікі да байкоту крыміналізаваныя. То бок мы прапануем беларусам унутры краіны бяспечную форму пратэсту. Але тыя, хто хочуць выказаць пратэст іншым чынам, вітаем і ўнутры краіны, і звонку, і беларускую дыяспару. Самае важнае паказваць нязгоду. Самае важнае дзеянне. Дзеяння і 26 студзеня, я спадзяюся, па розных гарадах і розных краінах адбудуцца маршы, акцыі. У Варшаве будзе вялікія і маршы, і вялікае мерапрыемства беларускае. Мы ўжо за БСЕ маем супольную заяву, 37 краінаў падпісалі, у тым ліку Украіна, што выбары не маюць умоваў не могуць быць прызнаныя свабоднымі дэмакратычнымі. То бок ужо усе асноўныя краіны яны заявілі пра тое, што выбары не могуць быць прызнаныя. Будзе 26 студзеня вечарам Святлана Ціхановская выступіць перад усімі міністрамі ЕС у Брусэлі, і будзе таксама дыскусія па безвыбарах. Таму ўсе гэтыя пляны Лукашэнкі сябе там легітымізаваць, перагарнуць старонку, пачаць чыста ліста, зноў называць сябе там легітымным, нічога пры гэтым не робячы, ніякіх зрухаў і саступак у яго не атрымаецца. Вяртаюць нас да сённяшняй сітуацыі. Тинтобраз піша: в аб'яднаным пераходным кабінеце зноў новы скандал с узломамі і уцечкамі. На гэты раз Кабанчук. Чаму кабінет пастаянна пераследуюць няўдачы ў сферы бяспекі? Далей Павел Незаўрадны піша: мне больш цікава, як прадстаўнікі офіса могуць пракаментаваць сітуацыю з Верамейчыкам, калі той же Кабанчук казаў у інтэрв'ю Белсату, што не ў курсе, хто гэта. Ну вось гэтая сітуацыя увогуле як вам падаецца? З Верамейчыкам вельмі балючая сітуацыя, і вядома, гэта вялікая памылка, што ён не атрымаў дакументы, што апынуўся ў лапах лукашэнкаўскага рэжыма. Але я думаю, зараз зменіцца. Размаўлялі з літоўскім спікерам і міністрам і іншымі палітыкамі. Яны ў курсе этой сітуацыі. Я думаю, зараз будзе больш уважлівасці да ўсіх людзей, якія падаюць. Не будзе не павінна быць такой сітуацыі, калі людзі, якія ваявалі за Украіну, якія былі рэпрэсаваныя ў Беларусі, каб ім адмаўлялі у легальным статусе у Польшчы ці Літве. Гэта выпраўляць, але бачыце, гэта ў вялікай ступені памылка бюракратыі. З іншага боку, ёсць таксама памылка, што Верамейчык не абазначыў тое, што мы цяпер ведаем, што ён не абазначыў у гэтых анкетах і ў падачы заявы, што ён палітычны. Таму што ён падаваўся, наколькі мы разумеем, з каментароў падаваўся па сямейнай візе, па ўзяданні сям'і, і гэта звычайны трэк, не палітычны. У палітычным трэку адразу зусім іншае стаўленне. Таму просім усіх беларусаў, якія падаюцца на дакументы, якія маюць факты палітычнага пераследу, указваць гэта, абавязкова гэта фіксаваць, збіраць дакументы ад вясны, праваабаронцаў, доказы. То бок усе вашыя, не думайце, што нехта будзе гугліць вашу гісторыю і шукаць доказы там вашага пераследу. Калі у вас ёсць гэтыя факты, калі вы палітычны, калі вы рэпрэсаваны, абавязкова гэта абазначайце. Гэта адназначна, калі не вырашыць, то хаця б можа паскорыць атрымання тых ці іншых дакументаў. Наконт кабінету я яшчэ не ведаю сітуацыю, якая адбылася. Кабанчук, я бачу, напісаў у Фейсбуку, што пракаментуе далей, але ў цэлым такіх фактаў няшмат. Там нейкіх узломаў ці зліваў гэта... Відавочна, што ўзламалі яго перапіску ў месенджеры з прадстаўнікамі Зеркала. Зеркало гэта прызнала ўжо, але кажу, што не з іх боку ўзлом, в сэнсе не іх узламалі, а атрымліваецца Кабанчука.
ну штосьці трэба рабіць з бяспекай? Не, Як вот ты беражэшся? Ты ж все ж таки чалавек дасведчаны ў гэтым сэнсе. Ну, па-перша, у нас у офісе як бы трошки там іншая сістэма бяспекі. У нас ёсць спецыялісты, якія адказваюць за бяспеку. У нас ўсё па 50 разоў зашыфравана, верыфікавана, усе людзі правяраюцца па 2-3 месяцы, перш чым трапіць у офіс увогуле, зайсці, у тым ліку вы, калі вы інтэрв'ю, мы таксама правяраем. Кожны раз по-новаму? Кожны раз, всю вашу паднаготную, Зміцер. Ну да, то пакуль не бачыліся, маглі ўжо завербаваць. Я жартую, але сапраўды, ну, мы разумеем, што супраць нас працуе там уся банда КГБ лукашэнкаўскага, і таму трэба бяспецы даваць вялікую ўвагу. І правяраем і тэхніку, і камунікацыю. Ну, у канкрэтным выпадку Камальчуку трэба сур'ёзна гэтаму надаць увагу, паглядзець, на якім этапе адбыўся, калі адбыўся сапраўды ўзлом, ці гэта было па лініі ўжо там вырваная база тэлеграма, адкуль гэтая перапіска была спампаваная, ці заскрыншочана, ці нехта падключыўся да рахунку. Зноў жа, мяне пакуль няма інфармацыі, каб даваць тут нейкую ацэнку, але трэба кожны кейс сур'ёзна аналізаваць, і калі ёсць нейкія слабыя месцы, трэба іх фіксаваць. Просяць пракаментаваць все ж таки сітуацыю з Белсатам. Філіан піша, чаму сама Аліна Коўшык і Сергей Падсасонны гавораць, што офіс Ціханаўскай меў дачыненне да яе прызначэння галоўнай рэдактаркай Белсат, а офіс кажа, што не меў. Зноў вы ні пры чым. Ну, сапраўды, вось Ганна Красуліна апублікавала допіс днямі, дзе кажа, што ніякага дачынення да прызначэння ні Коўшык, ні Падсасонна, ні Дзекавіцкага перад гэтым не мелі. У той жа час, сапраўды, вот калі чытаць і допіс Сергея Падсасоннага, і штосьці там, калі глядзець Ігора Кулея, ну такое ўражанне, што ўсё ж таки мела дачыненне. Так як это ўсё было? Як ввогуле гэтая сітуацыя бачыцца з Белсатам? Вот так, я асабіста так, я думаю, што ў офісе таксама мы нават не знаёмыя з кіраўніцтвам ТВП World і з Бранятоўскім і тымі людзьмі, якія прызначаюць. Таму я нават не ведаю гэтых людзей. Мы камунікавалі па Белсаце з МЗС. І у нас асноўныя былі такія прынцыпы, што мы хацелі. Захаванне Белсату, захаванне брэнду, захаванне беларускамоўнага вяшчання, захаванне бюджэту, захаванне каманды Белсату. І гэтыя прынцыпы, у прынцыпе, яны выкананыя. То бок МЗС захаваў. Так, Белсат страціў статус. Раней гэта была аўтаномная адзінка, зараз яны больш улітыя у гэтую структуру ТВП World і асяродку замежнае вяшчання. Але ўся наша камунікацыя была выключна на палітычным узроўні пра агульную падтрымку для Белсата. І я проста памятаю, што увесь гэты год, вот колькі там пісаў Дзекавіцкі, мы Дзекавіцкому арганізоўвалі сустрэчы там з адміністрацыяй Туска, дапамагалі яму патлумачыць і важнасць Белсату, і адкрывалі дзверы, дзяліліся кантактамі усімі, якія ў нас былі на палітычным узроўні. Але ніколі ва ўнутраную палітыку там ці нейкія прызначэнні мы не ішлі. Ні ў выпадку з прызначэннем Дзекавіцка, калі яго паставілі дырэктарам, ні калі паставілі Аліну Коўшык. І Аліна Коўшык таксама казала, што прызначэння няма. З ёй вялі гэтую размову асобна, асабіста, Бранятоўскі дырэктар УЗД ТВП World, і яны ёй прапанавалі гэтую пасаду. Яна паінфармавала пра гэтую прапанову пра тае прызначэнне Святлану Ціханаўскую у кантэксце таго, ці адпусцяць Святлана Ціханаўская Аліну сысці з кабінета, таму што былі пэўныя абавязкі перад кабінетам і па працы ў кабінеце. І ўсё, і на гэтым заканчваецца вот гэтая роля. Але вот нават сёння мы гаварылі пра Белсат і з міністрам Сікорскім, і ёсць запэўніванне, што падтрымка працягнецца, бюджэт захаваецца, у сакавіку пачне праца новую структуру, будзе абнаўленне, вось да ўсяго замежнае вяшчання Польшчы. І спадзяюся, што гэтыя абяцанні будуць стрыманыя, таму што мне здаецца, што зараз вось гэты крытычны момант пагрозы, што Белсат калі стаяў пад закрыццём, была такая, што ён ужо мінуў. Доўгі такое пытанне, я яго скарачу ў прынцыпе да аднаго. Полісев Мейк пытаецца: у мяне одно пытанне, чаму офіс кінуў палітзэкаў? Шмат размоваў пра тое, што можа быць неправільная стратэгія, ці скажем так, стратэгію трэба мяняць, змяніліся там сітуацыя, часы і гэтак далей. Вось з'явілася фота Бабарыкі, сітуацыя са звальненнем. Ці плануеце мяняць все ж таки стратэгію? Якой бачыцца дзеянні па вызваленні палітвязняў?
Ну, палітвязні цэнтральная тэма і галоўная наша мэта. І вызваленне кожна гэта вялікая справа. І это вялікі пазітыў. І трэба радавацца і вітаць вызваленне кожнага. Таму што акрамя беларусаў, ну, палітвязні не патрэбныя нікому. Это не ў нацыянальных, калі вот вы казалі, да, пра нацыянальныя інтарэсы. Я разумею, напрыклад, там замежныя заходнія краіны. Ім важна, каб Лукашенко не пастаўляў зброю Расіі, каб ён спыніў удзел у вайне, спыніў міграцыйны крызіс. Для іх это важна. Але, напрыклад, пытанне палітвязняў важнае нам. І тое, што замежныя краіны так змагаюцца за вызваленне палітвязняў, працягваюць ціск на Лукашенко, што ён вымушаны там нават нейкія рабіць сігналы пасылаць, месседжы, паказваць людзей інкамунікада, гэта ў тым ліку вынік вось гэтай інфармацыйнай кампаніі. Лукашенку некамфортна, таму што яму пастаянна гэтымі палітвязнямі тыкаюць ва ўсім свеце. Нават Гутэрыш там на сустрэчах гаворыць пра палітвязняў. Як вызваляць? Простага адказу няма. Ёсць першы, канешне, варыянт, гэта ціск, і гэта тое, што вызваляла палітвязняў раней традыцыйна, калі Лукашенко разумее, што палітвязні застаюцца ў турмах, санкцыі застаюцца ў сіле. Вызваляе палітвязняў, санкцыі могуць быць перагледжаныя. Тады ў Лукашенка ёсць матывацыя вызваляць палітвязняў. І я думаю, што гэты элемент таксама працуе. Другі гэта абмены, але няма вось гэтага абменнага фонду. То бок, у прынцыпе, адзін абменны фонд, гэта, які можа быць у тэорыі, гэта санкцыі. Але санкцыі, уведзеных за палітвязняў, не так шмат, каб іх мяняць. І яны не такія моцныя, каб у Лукашэнкі была матывацыя. Калі б у нас сапраўды былі моцныя санкцыі супраць Лукашэнкі, тады быў бы моцны санкцыйны вот этот абменны фонд, і тады б у Лукашэнкі было больш матывацыі вызваляць палітвязняў. Таму зноў жа мы прыходзім да таго, што трэба санкцыю ўзмацняць. Трэці шлях, які зараз працуе, гэта прапанаваць Лукашэнку зрабіць жэст гуманнасці. І вось гэты гуманітарны спіс, складзены праваабаронцамі беларускімі, перададзены ў Менск праз нашых партнёраў, праз міжнародныя арганізацыі, ён, мы бачым, працуе. То бок Лукашенко можа паказаць жэст, захаваць твар свой, яму не трэба ён жа баіцца паказваць слабасць, ён жа не вызваляе, таму што ён баіцца, што калі ён вызваліць Бабарыку, ягонае атачэнне пабачыць у гэтым слабасць, што вось Лукашенко дрогнуў. Окей, Лукашенко, вызвалі гэтых людзей не таму, што санкцыі, а вызвалі таму, што гэта гуманна. І мы бачым, што гэта працуе. І пакуль гэта працуе, гэта трэба падтрымліваць, вось гэты працэс. Але гэта не працэс абмену на санкцыі ці на нейкія там пернікі для Лукашэнкі. Гэта магчымасць яму паказаць, зрабіць жэст добрай волі. Ён яго робіць, яго трэба вітаць. І мы дзякуем міжнародным партнёрам, якія вось гэты наш заклік да вызвалення палітвязню, яны яго падтрымліваюць, і яны гэта пытанне пастаянна ставяць перад рэжымам. Так, Франак спяшаецца, таму два пытання. Адно ад нашага знаёмага агульнага дарогі. Ці ёсць нейкая дарожная мапа, пра якую дамовіліся з захадам на выпадак, калі рэжым Лукі раптоўна абрынецца? Памятаю пра абяцанне 3 мільярдаў еўра, што яшчэ? Ёсць, першыя два этапы. Першы этап гэта што рабіць тактычна ў момант, калі нешта адбываецца з Лукой. І гэта адна праца, ёсць напрацоўкі ў гэтым шляху, але яны, канешне, канфідэнцыйныя. Што мы робім у дзень, у момант, калі Лука знікае, памірае, не ведаю, садзіць, злетае ў Дубай ці яшчэ кудысьці. І тут мы рыхтуем адзін план, што робіць беларуская супольнасць і што робіць міжнародная супольнасць. Другі гэта што мы робім у транзіце ў даўжэйшай перспектыве, умоўна кажучы, ад сыходу там ці пачатку развала Лукі, лукоўскай сістэмы, да новых свабодных выбараў. Таму што трэба будзе стабілізаваць эканоміку, трэба будзе дапамога міжнародных экспертаў, каб правесці выбары. І вось гэта другая частка, яна больш падрыхтаваная, безумоўна, яна можа быць публічная. Тут ёсць гэтыя 3 мільярды еўра, абяцаныя еўрапейскім звязам, плюс 7 мільярдаў патэнцыйных для у форме нейкіх пазыкаў. Гэта тое, што, канешне, на першым этапе дапаможа Беларусі. Але хутчэй усё гэта будзе недастаткова. Каб рэфармаваць, аднавіць эканоміку і Беларусь пасля Лукашэнкі, патрэбна будзе і больш рэсурсу, і больш намаганняў у цэлым. Такія пляны ёсць. Я не скажу, што зараз мы гэта часта абмяркоўваем. Зараз, калі мы абмяркоўваем, то хутчэй абмяркоўваем, што зараз зрабіць, каб Лука абрынуўся. Але я думаю, што мы павінны больш увагі якраз пасвячаць. Вот раптам шайбы там яму загрэлі і ўсё, і што рабіць? Я думаю, што тут недапрацавана. Я думаю, што мы павінны больш пра гэта думаць, мы больш павінны пра гэта гаварыць. Менавіта, што мы робім вось у першыя дні і што мы робім у першыя месяцы.
Таму што тое, што я бачу, то, што у нас напрацавана там цягам апошніх 2 гадоў, это дастаткова агульна, это можна канкрэтызаваць. Таму дзякую за нагадванне. Просто вельмі часта мы пра гэты момант не думаем, а потым, калі момант прыходзіць, мы аказваемся не гатовымі. Кожны раз, калі да мяне на эфір прыходзіць Кавалеўскі, яму у чаце задаюць пытанне пра пашпарт, типа твой праект, ну і што, лажануўся, і ён кожны раз кажа: я ўжо зараз не маю да гэтага дачынення, звяртайцеся у офіс. Вот прыйшоў прадстаўнік офіса, прычым першы дарацца. Што можна сказаць па гэтым пытанні? Праца ідзе, все пазітыўна, будуць хутка навіны. Ну, просто толькі што вот сам казаў про тое, што шмат пашпартоў замежнікаў у розных краінах ужо выдаюць. Ці ёсць сэнс працягваць гэты праект? Абсалютна ёсць сэнс, і будуць неўзабаве навіны. Якія? Добрыя. Неўзабаве гэта калі? Давай вызначым тэрміны. Неўзабаве, я думаю, што пытанне дзён і тыдняў. Просяць, каб ты вот так вот зрабіў на руцэ, вот так вот пасунуў. Што з гадзіннікам? Сляды аднаручнікаў? Гадзіннікі глядзяць, якія. Гадзіннікаў. Не, няма. А той вот, который абяцаў? Я яго перадаў, і я разумею, што ідэя там з марафонам і аўкцыёнам, які мусіў адбыцца, яна адклалася, таму што вырашылі не праводзіць летась марафон, у межах якога мусіла адбыцца гэтая ці марафон, ці эстафета, адбыцца это аўкцыён. Спадзяюся, што сёлета гэта адбудзецца і зробім аўкцыён. Спадар Зміцер, калі ласка, запытайцеся ў Франыка, ці будуць беларускамоўныя клясы і школы ў Літуве і Польшчы? Дзякуй, пытаецца Кастусь Скарына, а Бандароўна пытаецца, чаму не звяртаюць увагу на кабінет, на сітуацыю на мяжы з Польшчай. 2 сутак трэба стаяць для праходжання мяжы, палякі працуюць медленно. Ну, карацей кажучы, і гэта пытанне на вашу адказнасць що даюць. Першае, чэргі на мяжы існавалі і до 20-го году і раней. Ёсць, ну, канешне, прычыны палітычныя, таму што праверкі ўзмацніліся і праходнасць мяжы зменшаная, у тым ліку спецыяльна, каб зменшыць праходнасць грузаў, якія ідуць з Расіі, там, Беларусі. Але ёсць таксама і натуральныя чыннікі, калі людзі масава едуць на выходныя, ці на святы, ці на закупы, і таму гэтыя чэргі павялічваюцца. Аўтобусаў зараз шмат, і ў Літву, і ў Польшчу транспарту, там, ну, больш за 30 аўтобусаў кожны дзень ездзяць у Вільню, і яны недазапоўненыя. Таму, ну, перамяшчэнне, як бы, мяжа адкрытая, але яна не так гэты праход камфортны і хуткі, як бы нам усім хацелася. Зараз няма магчымасці і варыянтаў гэтаму паспрыяць. Што да клясаў, абмяркоўвалі з Літвой і будзем абмяркоўваць далей. Першую чаргу гэта захаваць, узмацніць, пашырыць беларускую гімназію. Францішка Скарына ў Вільні абсалютна унікальны праект, адзіная беларуская школа на тэрыторыі еўрапейскага звязу, цалкам беларуская, так. І я думаю, што гэты, магчыма, вот і сёння мы таксама падымалі пытанне, каб падобную школу калі-небудзь, пакуль это толькі канцэпцыя, адкрыць у Польшчы. Такі аналог гімназіі Скарыны ў Варшаве, напрыклад. А беларускія клясы па польскім заканадаўстве зараз пакуль немагчыма, для трэба заканадаўства, але магчыма адкрыццё суботніх, ну, вікендовых школаў выходнага дня. Такіх ужо існуе. Зараз такіх 10 у Польшчы, здаецца, калі не памыляюся, ці ў Варшаве нават 10. Гэтых школах дастаткова шмат, але ўсё роўна недастаткова. Бачыце, мы казалі, што дзетак больш за 30 000, таму будзем над гэтым працаваць. Праблема, што заканадаўства. І ў Літве і ў Польшчы заканадаўства такое, што немагчыма проста ўзяць і адкрыць беларускую школу ці беларускую клясу. А мяняць заканадаўства пад беларусаў не заўжды ёсць палітычная воля. Франак, коротка, ўсё ж таки, вось гэта з'яўленне фотаздымка Віктара Бабарыкі. Гэта можа быць сігнал з таго боку дымсілам? Ведаеце, у нас ёсць такая ў беларускай супольнасці такая секта сведкаў сігналаў Лукашэнкі, якія пачынаюць бачыць гэтыя сігналы ва ўсім. Кожным слове, заяве, нейкіх намёках, знешнім выглядзе, грыме Лукашэнкі. Вельмі часта там няма сігналаў. Там ёсць, як і ў словах Лукашэнкі, ёсць імпульсы, нейкія фантазіі. У выпадку з Бабарыкам тут, вядома, ёсць здзек, паслаць Пратасевіча, зрабіць з гэтага шоу, зняць фільм. З аднаго боку яны паказалі Бабарыку жывога, і гэта мусіла быць такім жэстам гуманнасці. Але тое, як яны гэта зрабілі, трымаючы закладніка, да, ў няволі, гэта проста паказвае ўсю ту убогасць
лукашэнкаўскай сістэмы, лукашэнкаўскай прапаганды. І нейкая тут сігнала пра тое, што там вызваляць кагосьці, ці зменіцца палітыка, на жаль, я не бачу. Ну і на завяршэнне я вярнуся да вось гэтага выбарчага рытуалу і чаго чакаць па выніку яго. Сергей Навумчык сёння напісаў у сваім тэлеграме-канале допіс, каротенькі такі, але ён згадаў выбарчыя кампаніі папярэднія 1, 6, 10, 15 года, па выніку якіх, безумоўна, не было такіх рэпрэсій, не было міграцыйнага крызіса, самалёта, саўдзелу ў вайне, але і не прызнавалі ні выбары, ні легітымнасць Лукашэнку, але праз пэўны час все адно пачыналі з ім размаўляць, сустракацца, вырашаць пытанні, бізнес рабіць і гэтак далей. І ён как бы кажа, што ўсё ж таки трэба быць гатовым, што зараз пасля вот гэтай 26 студзеня не адразу, але паступова таксама захад вернецца да такой жа палітыкі, можа больш вузейшым фармаце, але ўсё адно гатовы да гэтага. Я не бачу ніякага апетыту, ніякай гатоўнасці ў захаду і заходніх лідараў размаўляць з Лукашэнкам. Ён успрымаецца як марыянетка Пуціна, уцягнуў рэгіён у крызіс, дапамог злачыннай вайне, прывёў да смерцяў дзясяткаў тысячаў людзей, і гэта кроў на ягоных руках. І нейкі тут паварот, што раптам нехта прачнецца, скажа, давайте мы з ім паразмаўляем. Ну, кроў у руках, ну нічого, умыемся. Такога не будзе. Людзі таксама за 30 гадоў вот этой лукашэнкаўскіх гульняў, маніпуляцыяў таксама навучыліся. Захад таксама пасталеў. Украіна многае змяніла. Зараз зусім іншая сітуацыя. Так проста перагарнуць старонку не атрымаецца. Але і нам таксама не трэба, як кажа сам Лукашенко, расслабляцца нельзя. У Лукашэнкі ёсць такая папулярнае слово, так? Таму што сапраўды ёсць інтарэсы, у першую чаргу это бізнес-інтарэсы многіх краінаў і многіх буйных карпарацыяў. Гэта гандляваць. І вось гэтыя інтарэсы будуць заўжды. Мець гандаль з рэжымам, заплюшчыць вочы на дэмакратыю, правы чалавека, вайну, тэрор. Нават многія працягваюць гандляваць з Расіяй, нягледзячы тое, што Пуцін забівае людзей ва ўкраіне. І тут, бачыце, это хутчэй не пра Лукашэнку, это хутчэй пра каштоўнасці. Так? Якія каштоўнасці перамогуць? Каштоўнасці чалавечага жыцця, правоў чалавека, гуманнасці, гуманізму, ці каштоўнасці прагматычныя, бізнес-інтарэсаў. Мне здаецца, што зараз Захад, ён стаіць на каштоўнасцях правоў чалавека, нават каштоўнасці, на якіх пабудаваная Еўропа. Але ці будзе гэты разварот з новымі папулістамі, якія прыходзяць у многіх краінах да ўлады, цяжка сказаць. Мы бачым, што і там у Аўстрыі мяняецца ўлада, і ў Нямецчыне папулісцкая партыя мацнее. Такога выключаць нельга, што вот гэты прагматызм, ён можа ў нейкі момант перамагчы. Але мы будзем гэтаму супраціўляцца і будзем шукаць саюзнікаў і размаўляць з кожным. Дякую вялікі. На жаль, трэба завяршаць. Шкада, але Франак ужо так шматзначна глядзіць на гадзіннік у тэлефоне, а не на руцэ. Дякую вялікі. Франак Вячорка, Зміцер Лукашук. Слухайце, глядзіце, подписывайтеся, пакідайце свае пытанні, каментары. Што не паспеў спытаць, то спытаюся, можа, па-за межамі ці ў наступны раз. А на сёння развітваемся, да сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.